Хороший повод с Сергеем Бондаренко. 16 часов и 11 минут, и привет-привет всем добрым людям, добрый день. Где-то здесь недалеко я Сергей Бондаренко, и вы оставайтесь на волне, присоединяйтесь. Хороший повод в нашем эфире. Жду вопросы, комментарии, если такие появятся во время нашей беседы, нашего разговора. Напомню, номер единый 8029-602-0202, наш номер Viber и Telegram. Кто-то скажет, а какие вопросы? А кто же в гостях сегодня? А гость у нас сегодня просто замечательный. Павел Юхнович, художественный руководитель заслуженного коллектива Республики Беларусь ансамбля «Терница». Павел, приветствую вас, добрый день. Добрый день, Сергей, добрый день. Ведаеце, калі такая тэма, то давайте мы перейдем на мову беларускую. Павел ужо перайшоў на гэтую мову, тым больш, што сапраўды такая нагода «Терница». Калі з'яўляецца «Терница», адразу з'яўляецца свята. Павел, ці неправда? Да, ўсё верно, канешне. «Терница» — гэта такі калектыў, які даносіць народную песню і прыносіць настрой нашим гледачам, людям. Вось па гэтым мы пагаворым трошкі. У «Терницы» свая гісторыя, між іншым, добрая цудоўная нагода была. Нагода нагодаў не так даўно, 40-гадовы юбілей. Адсвяткаваў ваш ансамбль. Як адзначылі, між іншым? 40-годдзе калектыва прайшло ў мінулым годзе ў маі месяцы. Адсвяткавалі з сольным канцэртам на базе культурна-спартыўнага цэнтра беларускай чыгункі. Полтора гадзіны быў канцэрт, былі госці. Праграма называлася, вось зараз не ўспомню, але мы там у народнай песні, гэта яшчэ наша Галіна Дмітровна Несцяровіч на той момант была кіраўніца, і яна такую ідэю, што ўсе творы, якія былі створаны на працягу існавання калектыва, іх у нейкую такую новую рубашачку апрануць, да, новыя аранжыроўкі, каб былі тая наша знакамітая народная песня, якая ўсім вядома, але у новай інтэрпрэтацыі, у новай аранжыроўцы. І вось калектыў «Терница», «Скарбніца», гэта самы першы састаў «Терницы», і дзіцячы калектыў «Тернічка». Ну, вось, напэўна, гэта такія справаздачныя святочныя канцэрты, ўсё лепшае за 40 год, але у новай апрацоўцы, так? Да, ўсё верна, да. Вось так, самае мяса, як мы кажам, ці я здымалі вяршкі. А наконт Дня чыгуначніка, гэта, між іншым, яшчэ адна нагода. Свята чыгуначніка, давайте павіншуем усіх. Да, на гэтым тыдні наша беларуская чыгунка святкуе, праходзіць дзень чыгуначніка, вось будзем адзначаць і святкаваць мерапрыемствамі канцэртнымі, урачыстымі, і всякія ўзнагароды будуць. Вось віншуем нашу беларускую чыгунку са святам. А скажыце, Павел, а гэта адразу так было? А з самага пачатку, што ансамбль «Терница», вось, і ДК чыгуначнікаў Мінска. Ну, глядзіце. Вось гэта ваша асноўная пляцоўка. Да, глядзіце, мы базуемся на базе, ён зараз называецца культурна-спартыўны цэнтр мінскага аддзялення беларускай чыгункі, так правільна называць. Калісьці ансамбль «Терница», ён стварыўся ў 1984 годзе. Гэта была першапачаткова такая маленечкая група хора Белсофтпрофа аматарскага, які базаваўся на як гэта называецца, ну, в общем, да, на палацы прафсаюзу. І вось калісьці яны так адсоединіліся, мягка кажучы, і пачалі шукаць сабе пляцоўку новую. Маленькая група фальклорная адсоединілася і пачалі шукаць фальклорную базу сабе. І іх на той момант у 1984 годзе прыручыў ДК палац чыгуначнікаў. І вось з таго моманту гэта база на ўсё жыццё. І, дарэчы, 9 мая дзень нараджэння лічыцца. Ну так, 9 мая 1984 года адбыўся першы канцэрт ансамбля «Терницы». Можна казаць, гурток быў самадзейны, вось які шлях вы прайшлі. І тады ж, між іншым, з'явілася назва, прыгожая назва «Терница». Не кожны ведае, упэўнена, што не кожны наш слухач ведае, што гэта такое. Да, «Терница» — гэта такая прылада для апрацоўкі льна. Такая драўляная штукенцыя, каб збіваць кастру з яе. А лён гэта наше ўсё, так? А лён гэта... Адзін з сімвалаў. Да, лён гэта мы з яго, да, гэта наше, так скажам, галоўнае, з чаго мы пляцем нашыя і тчэм і робім нашыя, як гэта называюць, сарочкі, спадніцы. Ну, мы без льна. Кашулі розныя. Кашулі. Все патрэбнае, так, за льну. Мы продолжим размову, натуральна, але давайте, нейкім чынам спалучаць размову з песнямі, тым больш, што ёсць
кампазіцыі, мусіць, штосьці з апошняга ад ансамбля «Церніца». Вось, калі ласка, літаральна некалькі слоў пра яе, Павел. «Будь здоров, гаспадар». Што гэта за песня? Адкуль яна ў вашым рэпертуары з'явілася? Гэты твор ужо даўно ў рэпертуары «Церніца», напісаў Александр Балотнік. Гэты твор таксама спявае ансамбль «Бяседа», але калісьці кампазітар дазволіў і ансамблю «Церніца» спяваць гэты твор. Таму ён у нас у рэпертуары заўжды на кожнай пляцоўкі, на кожным канцэрце. Ну, вось і ў нашым эфіры таксама сёння. Мастацкі кіраўнік на заслужнага калектыву Рэспублікі Беларусь ансамбля «Церніца» Павел Юхновіч завітаў да нас у госці і вітаеце, калі ласка, будь здоров, гаспадар. города есть свое радио. Радио Минск. Хороший повод с Сергеем Бондаренко. Ансамбль «Церніца» только что был в нашем эфире. Будь здоровы, гаспадар. Заўсёды здорово. Трэба адказаць гаспадару, так? Павел Юхновіч у нас у гостях. Павел, яшчэ раз вітаю. Вітаю вас. Мастацкі кіраўнік заслужнага калектыва Рэспублікі Беларусь ансамбля «Церніца». Задавайте, калі ласачка, пытанне 8029 602 0202. Наш нумар у Вайбер и Телеграм. Упэўнена, што Павел ахвотна адкажа на ўсе пытанні, звароты, каментары. Таксама пакідайце. А вось наконт гэтая песня, калі яе спявалі? Калі гэта народная песня, калі гаспадар вітаў тых, хто прыйшоў да яго адпаведна ў госці, а ці на развітанне ўжо з гасцямі? Не, гэтая песня, яна не народная, яна аўтарская, напісаў яе Балотнік Александр. Гэта не народная песня. Гэта, як правіла, у пачатку «Будь здоровы, гаспадар». Гэта прывітальная песня. Ну вось глядзіце, ёсць таксама меркаванне, што няма народнай музыкі, няма народных песень. У кожнага твора ёсць аўтар.
Ну, Просто песня пайшла ў народ, потым адаптавалася нейкім чынам, потым экспедыцыя, ансамблі панаехалі тут, вось панаслухалі, паназапісвалі, і вось калі ласка. Ведаеце, бывае такая справа, што, канешне, як калі ты музыкант, этнограф, этнамузыколог, ты заўжды будзеш адрозніваць, разумееце, этнаграфічны гэты пласт, менавіта ладавую структуру меладычную. Калі ты, напрыклад, мы возьмем песню, напрыклад, «Купалінка», да? Яна напісана ў некаторых крыніцах, што яна народная песня, але зусім яна па ладу не народная. Гэта і гучыць як аўтарская песня. І, дарэчы, потым ужо раскапалі, этнографы ведаюць, што «Купалінка» гэта не народная песня, а аўтара я зараз не скажу, але яна была выкарыстана і апрацавана спецыяльным кампазітарам спецыяльна для спектакля «Купалінка», для нашага купалаўскага тэатра ў пачатку 20-го стагоддзя. Ну вось гэта адкрыццё, а вы, Павел, не скажу аўтара, таксама захоўваеце інтрыгу. А цяпер будзе той самы галоўны боль, а хто ж аўтар «Купалінкі», а як даведацца? А гэта, напэўна ж, не адзінкавы прыклад такі. Канешне, да. А ці часта блытаюць песні аўтарскія з рэпертуара церніцы з сапраўды народнымі? Тымі самымі, якія прывезлі калісьці навукоўцы, з экспедыцыі, ці людзі, якія цікавіліся і цікавяцца беларускім фальклорам. Ведаеце, вось такія песні, як, напрыклад, яны таксама лічацца, уже народ лічыць іх народнымі, як, напрыклад, песня «У суботу Янка ехаў ля ракі» Мулявін. Я спачатку апрацаваў у вельмі шыкоўным варыянце, але гэта таксама аўтарская песня, таму што па меладычнай структуры яна не нагадвае ні ранні традыцыйны, ні позні традыцыйны фальклор, яна не падыходзіць ні пад адну песню. Але ў анталогіі Цітовіча будзе напісана, што песня «Рушнікі» гэта беларуская народная песня, але ёсць уже доказы, што гэта і яна і меладычная, яна не народная. Добра, вось гэтая песня, яна можа трапіць у рэпертуар церніцы, напрыклад? Песня «У суботу Янка ехаў ля ракі», яна ёсць у рэпертуары церніцы і ўжо даўным-даўно і ў сваім варыянце. А вы адштурхоўваліся ад першапачатковага варыянту народнага, так бы мовіць, народнага, ці ад варыянту песняроў? Канешне, на сённяшні дзень і ўжо гэта і распрацоўка такая 20-го года, канешне, чысты фальклор на сённяшні дзень, ён вось менавіта сёння пачынае быць актуальным, чысты, аўтэнтычны фальклор. А калектыў «Церніца» у свой час, канешне, з гэтага пачынаў, але ўсё ж такі апрацаваны варыянт, апрацаваны стылізацыйны варыянт, ён больш для сцэны, адаптуецца, карацей кажучы, фальклор, стылізуецца, робяцца нейкія вакальна-харэаграфічныя кампазіцыі, каб гэта было цікава гледачу, і як сёння век у нас, сучаснай такой музыкі пад добрыя басы, дык вось трэба крышачку, але вельмі акуратненька ісці гэтым шляхам. Галоўнае, не сапсаваць тую прыроду, тую гісторыю гэтай песні, разумееце, і музыку. Вось гэта цяпер вельмі няпростая задача вашая, Павел, як мастацкага кіраўніка ансамбля. Всё верна. А скажыце, які быў ваш шлях у ансамбль, калі вы ўпершыню прыйшлі у церніцу? Вось гэтую эвалюцыю давайте паспрабуем. У церніцу я трапіў, запрасіла мяне Галіна Дмітровна Несцяровіч. У 2014 годзе я яшчэ быў тады студэнтам. Вось я трапіў, быў артыстам. Гэта, канешне, церніца, гэта велізарная школа, і музычная, і народна-песенная, народна-харавая, і харэаграфічная школа, і сцэнічная школа. Гэта вельмі такі вялікі бонус для будучага артыста. Церніца шмат чаго навучыла, канешне. Плюс потым з 21-го года я быў хармайстрам па паўтарагодзікі ў гэтым калектыве. І ўжо з верасня 24-го года з'яўляюся мастацкім кіраўніком гэтага калектыва. Атрымліваецца, яшчэ адна добрая нагода. 10 год, таксама круглая задаволеная дата. У вас нядаўна быў юбілей. 10 год у церніцы. А я нават пра гэта і не падумаў, дзякую. Вось так, калі ласачка, прыходзьце, вы яшчэ не то выдумляем у нашым эфіры. Павел, а з іншага боку, калі з'яўляецца нейкія зрухі, асабліва ў кіраўніцтве, мастацкі кіраўнік, гэта ж такая адказная пасада з аднаго боку, а з іншага адкрываецца шлях да эксперыментаў. Ці вольны вы ў сваіх
Ну, можа быць, у вас ёсць ідэі цікавыя, якія вы хацелі б у цірніцы ажыццявіць, альбо тое, што за 40 год склалася, гэта ўжо з'яўляецца традыцыйным, і вось налева-направа вось гэтыя напрамкі у эксперыментах яны не надта вітаюцца цяпер. Ну, глядзіце, ведаеце, у кожнага калектыва такога буйнога і ўжо которому шмат год, канешне, ёсць свой твар. Твар — гэта рэпертуар, касцюмы і свой стыль. Напрыклад, у церніца, канешне, яна будзе выбівацца з усіх народных калектываў, таму што гэта калісьці была задумка Галіны Дмітрыўны Несцяровіч, каб таксама як і ў рускай традыцыі, бо ў беларускай традыцыі хоры і ансамблі 70-80 гады стаялі на станочках як акадэмічныя хоры. А церніца — гэта адзін з першых калектываў, ну таксама як і калектыў валачобнікі пры кафедры беларускай народнай песні творчасці, яны пачалі рухацца па сцэне. Харэаграфія, вакальна-харэаграфічныя нумары пачалі адбывацца. І вось вяртаемся да церніцы. І церніца — гэта свой такі твар, яго нельга губляць, але удасканаліць і штосьці акуратненечка паспрабаваць, гэта, канешне, вельмі правільна. Вось мы на сённяшні дзень вось свой сезон заканчваем у жніўні месяцы, і вось з верасня мы пачнем крышачку рэаранжыроўкамі займацца па крышачку. Ну і ёсць некаторыя праекты, пакуль пра якія я не буду казаць, потым мы іх абавязкова анансуем для нашага гледача. Каб не сурочылі. Да, все казаў наш папярэдні госць, казаць не буду і паказваць. Ну добра, а з іншага боку, сапраўды, музыка. Вы сказалі рухацца, Павел, вы сказалі рухацца, вы не сказалі танчыць. Чаму так? Ну, гэта рухі, гэта не танцы. Можна падумаць, што спяваць і танчыць можа толькі Майкл Джексон. Каб гэта прыгожа выглядала, сапраўды. А церніца, натуральна, гэта вы павінны зрабіць нейкае шоу. Ну, не тое, што павінны. Вы робіце нейкае шоу, але першапачаткова была ўсё ж такі музыка, і застаецца, напэўна, музыка на першым плане. Да, конечно, на першым плане музыка і вакальнае майстэрства, канешне. Пра тое, што я сказаў рухацца, маецца на увазе, разумееце, гэта такая прафесійная штучка, мы не харэографы. Харэографы ўсё ж такі, яны танчаць, ну, сцэнічна, прафесійна. Мы вакалісты, народнікі, але кожны вакаліст-народнік, ён вучыцца таксама гэтай народнай харэаграфіі і аўтэнтычнай харэаграфіі, стылізаванай харэаграфіі, але ўсё ж такі, скажем так, сцэнічна рухаемся мы па сцэне, скажем так. Ну і музыка такая, здаецца, гэта таксама слова Галіны Дмітрыўны Несцяровіч, што адна з адметнасцяў церніцы тое, што у вас больш мажораў за мінораў, так? А мажорная, весёлая, такая. Многие ускоки сами идут. Заставаться спокойным, захоўваць раўнавагу, сидячы ў тых самых крэслах на сваіх месцах, вельмі будзе складана. Конечно, потому что, ведаеце, у беларускім фальклоры, ну, конечно, вельмі шмат, ну, ведаеце, што ў жыцці адбывалася, пра тое пелі, і сямейных бытавыя ўсякія розныя рэчы, і сіроцкі жанр песень, і шмат цяжкага, шмат грустнага. Таму, канешне, выбіраюцца сэнс, калі перапрацоўваем народны варыянт, сэнс мы крышачку здвигаем больш пазітыўны бок. Гэта, канешне, да, і задумка самого Іосіфа Несцяровіча, і Галіны Дмітрыўны, і такі шмат год працаваў з намі апрацоўшчык і аранжыроўшчык народнай песні «Сірата» Мікалай Васильевич, знакаміты. Ён калісьці пачынаў з нацыянальнага хора Цітовіча. Вось, церніца заўжды Несцяровіча з імі, з сіратой працавалі, Мікалаем Васильевичам. Гэта, я лічу, што гэта адзін з тых, які народную песню вось прыпадняў на больш вышэйшы сцэнічны ўзровень. Ну так, сапраўды, у беларусаў такая цяжкая доля, што наогул здзіўляешся, адкуль мажорныя песні былі у гэтым самым народзе. А у нашым усалы, гэта што, гэта на якой мове вы заспявалі раптам? Гэта палескі дыялект, наш беларускі палескі дыялект, гэта Піншчына, Іванаўшчына. Вось гэты рэгіён, Берасцейская вобласць. Ну вось давайте мы гэты твор паслухаем. Нагадаю, што у нас у гасцях сёння мастацкі кіраўнік заслужанага калектыва Рэспублікі Беларусь ансамбля «Церніца» Павел Юхновіч. Нумар у Вайбер і Тэлеграм задавайце, калі ласачка, пытанне 8029 602 0202.
Радио Минск. Хороший повод с Сергеем Бондаренко. Сёння нават добрая ці цудоўная нагода. У нас у гасцях мастацкі кіраўнік заслужнага калектыва Рэспублікі Беларусь ансамбля «Церніца» Павел Юхновіч. Павел, вітаю вас яшчэ раз і не апошні на сёння. Вітаю. Працягваем размову. Задавайце, калі ласка, пытанні, калі ёсць у вас меркаванні, каментары 8029 602 0202. Наш нумар у Вайбер, Тэлеграм. Ну, наконт еду. Вас называюць гонарам беларускай чыгункі. Здаецца, што куды захацелася Церніца, туды яна і едзе. Дзе вось гэтая самая чыгунка каціць свае вагоны, так? А куды заўгодна. А дзе была Церніца, тут такая статыстыка даволі цікавая трапілася. Маўляў, выдалі каля 1000 канцэртаў. Ну, трошкі менш добра. А каля больш за 800 канцэртаў. І тут не толькі наша краіна, ці СНД, а Кітай, Германія, Францыя, Польшча, Латвія, Літва, Грузія, Індыя, Казахстан, Інданезія, Ізраіль. І, як казала Галіна Несцяровіч некалі, у складаныя ці вельмі няпростыя 90-е ансамбль і застаўся жывым, таму што шмат гастраляваў. А што цяпер з канцэртамі? Ну, сітуацыя ж змянілася. Таксама, мусіць, для такіх замежных вандровак не самыя спрыяльныя часы. Але ці ёсць канцэрты ў далёкае замежжа? Ці збіраецца Церніца? Каб, ну, трэба ж паказваць нашу беларускую музыку, нашу беларускую песню. Ну, на сённяшні дзень, канешне, сітуацыя крыху не такая, як была раней, але ж, канешне ж, ёсць і па Беларусі шмат канцэртаў у нас хапае, і дыпламатычныя прыёмы, і дзяржаўныя святы, і санаторыі, і раённыя цэнтры, і святы горада. Нас заўжды запрашаюць, даже нават бывае, ведаеце, мы не да ўсіх можам даехаць у тым сэнсе, што на расхват занятыя, вельмі занятыя, шмат канцэртаў, карацей кажучы. Вось, канешне, нас часта запрашаюць, у нас Расія, канешне, вось мінулы год мы пабывалі на днях культуры беларускай у горадзе Масква, на ВДНХ яна адбывалася, і мы там некалькі дзён працавалі Церніцай, паказвалі сваю беларускую культуру ў нашым беларускім павільёне. І масквічы і госці Масквы глядзелі нас, слухалі, фатаграфаваліся, мяняліся кантактамі, нават кіраўнікі іншых калектываў падыходзілі, якія проста падышлі, проста пачулі нашу працу, як мы працавалі на пляцоўцы. Хапае выступаў у гэтым годзе. Вось наш канцэртны сезон 24-25 год, ён быў вельмі насычаны, але ён, канешне, па Беларусі. Ёсць, канешне, ужо воду мы закінулі, але пакуль таксама не будзем казаць, ёсць дзве у нас прапрацоўваем мерапрыемства, два мерапрыемства. Ну, і зноўку, а калі замежныя гастролі, замежныя канцэрты, ці выступалі вы з Церніцай у краінах, дзе ўпершыню, можа быць, наогул публіка даведалася, што ёсць такая краіна Беларусь, што ёсць беларуская музыка, беларуская песня, і вы ў вачах ці, ну, нейкім іншым чынам бачылі сярод гэтай публікі здзіўленне. Ну, конечно. Што гэта за цуд такі прыехаў да нас? Як раней, напрыклад, гэта вось асабіста, да, і 90-е, і нулевыя гады, ведаеце, Церніца, як рассказывали минулые артисты, минулые составы нашего коллектива, як рассказывала и Галина Дмитриевна Несцярович, и Иосиф Александрович. Так мы для голландцев, для немцев были нейкой находкой. Яны не ведали, что може такое існаваць. И у таких народных строях приехали, такие песни спевают и под баян, под оркестр, и акапельно. И Франция прымала просто на ура у свой час гастроли Церніцы. Гэта, канешне, ведаеце, мы для іх, ведаеце, беларуская культура, і можна яе параўнаць, знаеце, з якой? З казачай культуры, вось кшталту кубанскі казачы хор, як ездзіць па ўсяму свету. Так вось таксама і наша беларуская культура, калі гэта зроблена якасна, гэта для замежжа, канешне, асабліва для Еўропы. Ну, таксама, як расказвалі, была, канешне, такая файная паездка ў Індыю. Для індусаў беларуская наша тэматыка, наш фальклор, гэта штосьці з чымсьці. Ну і, канешне, Кітай. Да, Кітай, Індыя, гэта мы для іх вынаходніцтва, беларусы, канешне. Ну, ці здзівіліся кітайцы ансамблю Церніцы, калі там год ці паўтара гады
запар гастралявалі харошкі. Вось у чым справа. Харошак не адпускалі, я чаму харошак прыгадаў. І хацелася б сказаць таксама некалькі слоў пра Іосіфа Несцяровіча, якія вы, Павел, прыгадалі, якога вы прыгадалі. Тако вось у 2022 годзе калектыву «Церніца» было прысвоена імя Іосіфа Несцяровіча, імя заснавальніка «Церніцы», па сутнасці так. І атрымліваецца, і, наколькі вядома, Несцяровіч у 80-е гады ён пачынаў і працаваў разам з Валентинай Гаевой, вось, пачынаў у ансамблі «Харошкі» з знакаметам. А ведаеце, чаму вось такое адгалінаванне адбылося, чаму ўсё ж такі, што якая задумка была ў Несцяровіча, чаму ён адмовіўся ад харошак, напэўна, у той час ўсё ж такі ад вядомага калектыва і распачаў з нуля сваю «Церніцу». А ўсё вельмі проста. Для пачатку Несцяровіч, ён, канешне, пачынаў з хора Цітовіча народнага. Ён там быў баяністам у аркестры. Потым, калі пачалі абразоўвацца харошкі, так, яго туды пазвалі. Ён там быў музычным кіраўніком аркестра. І як ён мне расказваў, Іосіф Александрович, што яны першыя ў Беларусі, ён першы ў Беларусі падняў аркестр, каб баяністы гралі стоя по расійскай кальке. Ну, по крайней мере, так казаў Несцяровіч. Таму што аркестр, ну, як правіла, сидячий на стульчыках. А ён у харошках баяністы працавалі стоя. Скрипачкі, цымбалісткі, вот эти длинныя ногі на цымбалы. Гэта такая ідэя была Несцяровіча. А чаму ён выбраў «Церніцу» вельмі проста, калі «Церніца» пачала ужо крышачку ісці, таму што быў спачатку адзін канцэртмейстер, другі баяніст быў, і проста наша Галіна Дмітрыўна калісьці звярнулася да яго як да чалавека, які знаў вельмі шмат народных тэм, танцаў, песень, таму што сам ездзіў у фальклорнай экспедыцыі. І я вам скажу, што ўсё адбылося проста, там любоў атрымалася. Ну да, вельмі ўдала і своечасова звярнулася. Справа скончылася шлюбам. Да, шлюб, і ўсё, ён кінуў харошкі і прыйшоў у «Церніцу», і ўсё, пачалі рабіць свой агульны праект. Ён быў, канешне, такім валаабразуючым музычным таким падмуркам, разумееце, для «Церніцы». Ён, канешне, вельмі шмат першапачаткова таксама зрабіў, і ў тандеме з Галінай Дмітрыўнай гэта было, канешне, гэта цэлая гісторыя. Вы ўжо трошкі казалі па гэтай тэме, але ўсё адно. «Церніца», «Харошкі», астатнія калектывы у нас ёсць таксама, якія шануюць спадчыну нашу, фальклор. Чым «Церніца» ад іх адрозніваецца? І наогул, ці адрозніваецца яна для сярэднестатыстычнага слухача, гледача? Вось фішка ваша. Самы цымус той «Церніцы». Ну, глядзіце, у нас, глядзіце, «Церніца» гэта той калектыў, дзе самі артысты-вакалісты і спяваюць і пляшуць. Вось у чым справа. Таму, ну, не кожны будзе артыст. Канешне, ёсць калектывы, якія танцуюць падчас сваіх спеваў, танцуюць бытавы танец, але ж у нас все ж такі ён не бытавы, а сцэнічны. І у нас абавязкова на тыдні ёсць вакальныя рэпетыцыі, і абавязкова адзін раз на тыдзень ёсць такая 3-гадзінавая хореаграфічная рэпетыцыя, дзе нашы вакалісты расцягваюцца. З намі працуе наша любімая Зоя Константиновна Лапцевич, наша балетмайстер, якая круціць нашим артыстам ногі, расцягвае, адтачваем кожны міліметр, кожны крок. І таму вось мы адрозніваемся, таму што мы і спяваем, і танчым. У нас шмат вакальных хореаграфічных циклов. І таму ніхто не здзіўляецца, калі там баяніст крычыць: «Я музыкант, а не танцор! Што вы тут са мной робіце?» Ну, атрымліваецца, што, калі падсумаваць, гэта універсальнасць. У вас універсальныя артысты. Да, як у народзе кажуць, швец, жнец і на дузе розных музычных інструментах іграюць. Харошкі гэта таксама, гэта правільна, гэта прафесійны калектыў, але ж усё-такі там асобна балет і асобна вакалісты. Ну, мы ведаем харошак, любім, таксама шануем харошак, але сёння у нас «Церніца» в эфіры. Цудоўны беларускі ансамбль, мастацкі кіраўнік заслужанага калектыва Рэспублікі Беларусь ансамбля «Церніца» Павел Юхновіч. Вось час амаль вычарпаны, але штосьці мы паспеем. Ну, прынамсі, давайте, Павел, паслухаем яшчэ адну песню у выкананні «Церніцы», і, калі ласка, просьба літаральна некалькі слоў пра яе. Такі ўступ
што гэта будзе такое? Сказаў, як звязаў. Сказаў, як звязаў. Гэта таксама гэта не народная песня, гэта аўтарская песня, але яна у такім складзе, ну, яна пад народную тэматыку. Напісаў я таксама Александр Балотнік. Гэта тэма з такая гумарыстычным падтэкстам шлюбным. Там усё будзе зразумела. Малады хлопец шукае сабе каханачку. Ну і вось там будзе сюжэт. Грає з вечора до ранку. Хлопці любих вибирають, а я без коханки. Сказав, як зв'язав я і так хороший, а як жонку приведу, треба много грошей. Сказав, як зв'язав, може помилюся, а покуль я не жонатий, хоч повеселюся. Запрошають і за чаркой зновку, як один жениться рають, ох, болить головка. Сказав, як зв'язав я і так хороший, а як жонку приведу, треба много грошей. Сказав, як зв'язав, може помилюся, а покуль я не жонатий, хоч повеселюся. С хутору молотка надо мной смяется. Глянь в очи так солодко, сердце уздрыганется. Сказал, як зв'язав я і так хороший, а як жонку приведу, треба много грошей. Сказав, як зв'язав, ти відать самому, синявокую обняв, ти повел додому. Сказав, як зв'язав я і так хороший, а як жонку приведу, треба много грошей. Сказав, як зв'язав, ти відать самому, синявокую обняв, ти повел додому. Синявокую обняв, ти повел додому. Радио Минск. Хороший повод с Сергеем Бондаренко. Ансамбль, які заўсёды ў гуморы, такое складваецца ўражанне, дзе універсальныя артысты. І мастацкі кіраўнік такога ансамбля, заслужанага калектыва Рэспублікі Беларусь ансамбля «Терніца» Павел Юхновіч на сёння быў у нас у гасцях. Павел, дзякуй за тое, што знайшлі час, завіталі. Ой, вам дзякуй за тое, што запрашаеце нас. Мяне запрасілі за тое, што лёгкую рэкламку калектыву «Терніца» далі, паставіўшы трэкі. Ну, калі вы кажаце рэкламку, трэба будзе пасля эфіру разлічвацца, вы ж павінны разумець. Я думаю... Мы прапагандуем беларускую музыку, беларускую культуру, беларускую песню. Вось што трэба рэкламаваць. Тут з вами згодны. А наогул, ці не збіраецца «Терніца» са штучным інтэлектам пасябраваць у бліжэйшы час? Ну, ведаеце, час ідзе, ўсё мяняецца, у вас ёсць патрэба, і ў публікі ёсць патрэба, каб сапраўднае шоу было, каб ўсё гэта было з усіх бакоў, і якасна, і файна, і прыгожа, і вуху, і воку, як вы казалі, па-за эфірам.
Ну, ведаеце, пра штучны інтэлект я, канешне, сам насам яшчэ не до конца смог з ім разабраўся, канешне, ёсць там усялякія штучкі цікавыя, але ідэя цікавая, таму што на сённяшні дзень, ведаеце ж, калі ты выходзіш на пляцоўку, паміма таго, што там спіскі рэпертуар фанаграмы чэк, канешне, яшчэ ты павінен нешта предоставить на экран, калі ён ёсць на сцэне, разумееце, там нейкія заставачкі, 1, 5, 10, і я вось ужо думаю, што пра штучны інтэлект трэба падключаць у гэтым плане, можа ён нам нешта дапаможа, намалюе, і мы нейкіх такіх заставак наробім сабе для такіх А выступаў. калі сур'ёзна, вось шоу ад Церніцы, гэта што такое? Церніца — гэта файны настрой, гэта знакамітыя песні, зробленыя па-свойму, з песнямі, са станцамі, з добрым настроем. Церніца — гэта... Наогул, для мяне церніца, для гледача гэта адно, а для мяне церніца — гэта, канешне, цэлы кавалак жыцця. Гэта, ось, як вы кажаце, 10 год, а ведаеце, такое адчуванне, што ўжо не 10, даўно не 10 год, гадоў 30, ці можа 40. Ну, калі так, Павел, то год за 3. Да, атрымліваецца, што Церніца. Да. А поспеху вам плёну і на пасадзе мастацкага кіраўніка і ў калектыве, каб усё было гарманічна, арганічна, ўсё у вас атрымлівалася, і зрываць апладысменты аж шчодрай публікі аўдыторыі. Дзякую вам вялікі. Гледачам хачу пажадаць прыходзіць на нашы канцэрты. Сачыце за намі у Інстаграм, подписывайтесь на нашу стороночку, там у нас усё і изнутры рэпетыцыі, як праходзяць, і канцэртныя выступы, і чым мы займаемся. Калі ласка, Церніца запрашае на нашыя канцэрты, сачыце.